Выкананне мерапрыемстваў пад праграмай садзейнічання занятасці насельніцтва дзяржаўнай праграмы аб сацыяльнай абароне і садзейнічанні занятасці насельніцтва на 2016-2020 гады разглядалася на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. Пра сітуацыю на рынку працы Юлія Устинова. Ситуация на рынку працы Витебской области у 2017-м характеризовалась ростом попыту на працоўную силу и ростом звароту у службу занятости за садзейнічаннем у працаўладкаванні, снижением колькости беспрацоўных, якія стаяць на улику. Коэффициент напруженности на рынку працы в области, колькость беспрацоўных на одну вакансию, снизился с 2 на пачатак минулого года до 0,8 на пачатак бягучага. У регионе вызначено 15 территорий с напруженной ситуацией на рынку працы. Сярэднестатыстычна беспрацоўны мужчына ва ўзросце 44,5 гадоў з прафесійна-тэхнічнай адукацыяй. Звыш 60% вакансій, якія наймальнікі заяўляюць у органы па працы, занятасці і сацыяльнай абароне, гэта рабочыя прафесіі. Найбольш запатрабаваны швачкі, вадзіцелі, вальшчыкі лесу, рабочыя будаўнічых прафесій, повары, прадаўцы, зборшчыкі абутку, токары, электраманцёры. Сярод спецыялістаў і служачых попытам карыстаюцца бухгалтары, інжынеры, медыцынскія сёстры, урачы, выхавацелі. У сельскай мясцовасці запатрабаваны трактарысты, аператары машыннага даення, жывёлаводы, ветурачы, аграномы, фельчары, леснікі. Старшыня Віцебскага аблвыканкама адзначыў, што на прадпрыемствах АПК рэгіёну зараз дэфіцыт кваліфікаваных кадраў. Абнаўляецца машына-трактарны парк, і сельгаспрадпрыемствам патрабуюцца механізатары, якія могуць працаваць на сучаснай тэхніцы. Штогод у вёску размяркоўваюцца выпускнікі профільных каледжаў, але, як правіла, іх адразу пасля заканчэння вучобы прызываюць у армію. Пасля службы маладыя людзі ў аграрны сектар ужо не вяртаюцца. Выходить на президента и просить для этих ребят отсрочку хотя бы 2 года. Кому будет от этого хуже? Во-первых, он поработает 2 года, отработает. Он уже придет в армию подготовленным бойцом, а не пацаненком, который корки получил и ничего не знает еще. Миколай Шарснёў адзначыў, што ў вучэбныя планы устаноў адукацыі рэгіёну, якія рыхтуюць спецыялістаў для сельскай гаспадаркі, таксама плануецца ўнесці карэктывы, павялічыць час на практыку. Сёлета будучыя механізатары накіруюцца на практыку ў лепшай гаспадаркі, каб атрымаць добры вопыт. Яшчэ адзін накірунак удасканалення падрыхтоўкі кадраў для АПК – умацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы навучальных устаноў. Пачнецца гэта работа з гарадоцкага каледжа. Каждый завод сегодня должен сделать свой класс. Что не может тракторный завод в колледже создать свой класс? Может трактора поставить, тренажеры, стенды, максимально может. И когда мы подготовим нормально этого, так сказать, студента нашего, и дадим практику хороших предприятий, и там оставим, и дадим хорошую зарплату, вот это наши вопросы. У пасяджэнні аблвыканкама прыняла ўдзел міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. Яна падкрэсліла, што пытанні рынку працы дазволяць вырашыць развіццё малога бізнесу. Будущее за малым бизнесом. Будущее как с точки зрения экономического роста, так и с точки зрения качественного рынка труда – это юридические лица. Создание новых предприятий и оказание им содействия. Это и с точки зрения экономического роста, извините, это с точки зрения задела дальнейшего пенсионного обеспечения наших граждан. Задача на год – стварыць у рэгіёне больш за 6,5 тысяч працоўных месцаў. Юлія Устинова, Леонид Табола, Навіны, Витебск.